Добрый дзень, сябры! Вось і чарговая ачмурэнная гісторыя. 2013 год. Магілёўская крытая. Хто памятае, хто глядзе мой серыял, сидзеў я там большую частку часу у чацверыку. Гэта камера на 4 чалавек. Акрамя нас траіх, там быў яшчэ такі Саня Курыла, які быў у нас, як там гавораць, в ответе за хату. Ці іншымі словамі смотрящий, калі так агрубляць. Гэта быў вельмі пражжонны сапраўды чалавек, які ведаў турэмнае жыццё ад пачатку і да канца, дарослы мужик, вельмі з вялікім жыццёвым досведам і вельмі кемлівы. То бок сапраўдная турэмная акула. І ён нас вельмі шмат чаму навучыў у плане таго, як паводзіць сябе з ментамі, з блатнымі, як выбудоўваць адносіны і ўвогуле сваё турэмнае жыццё так, каб цябе абмінулі яго галоўныя небяспекі. І вось аднойчы здараецца з намі такая сітуацыя. Зноў жа, калі памятаеце, я распавядаў, што у нас быў такі карпусны, а карпусны гэта старэйшы наглядчык на паверсе, які кіруе раздачай ежы, камандуе астатнімі кантралёрамі. І быў у нас такі карпусны, паганяла Піся. Вельмі агідная асоба. Зараз ужо на пенсіі. Чалавек, які... Это такая парода чалавека, якія любяць рабіць зло без будь-якой нагоды, не будучы ніяк на гэта справакаваныя і без нават будь-якой карысці для сябе. То бок ён можа зрабіць табе пакасць, ён проста ее зробіць, таму што можа. І ўсё. І ты яго ніяк не прашыбеш ні маральнымі аргументамі, не заклікаючы да ягонага сумлення і не тым, што навошта ты ўжывогуле гэта робіш, што табе гэта дае. Нерацыянальна, ты яго ніяк не прашыбеш, не пераканаеш, не рабіць пакасці. І вось тады ў той дзень якраз было ягонае дзяжурства. Вячэра. На вячэру нам мусяць даваць бульбу і рыбу. Давалі па нормах 100 грамаў рыбы без галавы. То бок гэта атрымаўся вось такі прыблізна кавалак. Адна цэлая рыбіна кожнаму. Там трэска ці сельдь, я ўжо не ведаю дакладна. І вось пад'язджае баландзёр са сваёй телегай да нашай кармушкі, адкрываецца гэтая кармушка. Саня Курыла якраз стаяў ля дзвярэй, прымаў ежу і ставіцца міса на кармушку. І ён бачыць, што там у гэтай місе 3 цэлых рыбіны і адна такая палову раструшчаная, разваленая, карацей, па факце 3 з паловай, а нас 4 чалавекі. Ён мой гаворыць, што, малы, возьми да кинь рыбіну, положи нормальную, убери это, положи нормально, нас же 4 чалавека. Баландзёр той глядзіць на карпуснова, дасць дазвол ці не? А Піся тады якраз быў на раздачы. І ён глядзіць на баландзёра і такі. И миса застаецца стаять на месцы. Он говорит, нет, не положу, я вам положил по норме. Баландзёр, як звычайна, врубае гэты рэжым робота. Яму зноў жа Курыла гаворыць, тут не цэлая рыбіна, тут нема 100 грамаў, альбо несі вагі будзем узважваць, альбо давай цэлую рыбіну, нас 4 чалавека, не трэба, нас кідаць, падманваць. Всё, а той працягвае свой быка рубіць, нет, не дам, нет, всё, не дам. И Пися такой, что, так вы берете еду? Берете или не берете? А там еще, кроме рыбы, бульба мусила быть. Он говорит, мы возьмем, но ты клади нам положняк, а не 3 с половой рыбины, 4 клади. Вам положили по норме, брать будете или нет? Короче, такая перапалка з імі здараецца. У выніку Курыла гавора, чакаем цэлую порцию. Адыходзіць ад кармушкі, сядае на нару, і міса працягвае там стаяць. Піся там еще штосьці пакрычаў кармушку і сышоў. Кармушка адкрытая, міса на ёй стаіць, мы без вячэры. І складаецца такая вельмі нестандартная і няпростая сітуацыя. Каб паразумець, што это было для нас на той момант, трэба разумець увогуле спецыфіку нашай тагачаснай крытай. То бок там было двоеўладдзе. З аднаго боку менты, з іншага боку блатныя. 2 уладныя вертыкалі паралельна адна адной, якія адзін з адной зжылі ў такім абмежаваным сімбіёзе. Часам уступалі ў супярэчанне, у канфлікт, але звычайна жылі як бы ў міры.
І тое, што зараз было зроблена намі, фактычна ўсей нашай хатай, таму што вся хата нясе адказ, але першую чаргу, канешне, Саня курыла, гэта раўназначна было галадоўцы. А галадоўка з пункту гледжання арыштанцкага этыкету – гэта крайняя мера, на якую можна ісці толькі ў выпадку пагрозе жыццю, здароўю, асабістай годнасці. Галадоўка з пункту гледжання ментоў – гэта надзвычайнае здарэнне, пра якое трэба паведамляць у дэпартамент выканання пакаранняў і пісаць адпаведныя паперы, справаздачы, все, адмовіліся ад ежы. І калі нам не атрымаецца даказаць, пры будь-якому разборы, асабліва з боку угледжання блатных, бо яны Саню, конечно, цікавілі ў першую чаргу, чым менты, што мы правыя, што мы зрабілі это справядліва, то можа быць вельмі сур'ёзны спрос з нас, а найперш Сані курілы вплоть да так званага фізічнага спросу. Таму што гэта можна павярнуць сітуацыю так, што ты за нейкай лухты, паўрыбіны, вошел в конфликт с ментами, а менты взяли и ударили по агульнаму, бо это самое першае, што яны робяць. Ну, Пися мог побегти до блатных, сказать, вот, то-то, они там адмовіліся, и пошел бы разбор полетов. И ситуация складалася вельмі цяжкая. Мы сидим на морозе, нічога не адбываецца, стаіць гэтая самотная міса з 3,5 рыбінамі. Мы свайго не атрымалі, але і менты не атрымалі. Хтосьці можа падумае, а чаму не ўзяць как бы эти 3,5 рыбіны, дай бог з ім, няўжо это паўрыбіны, это ўжо такое надвор'е робіць табе. Но тут жа гаворка не ў рыбе, а ў тым, што вся турэмная сістэма взаимоадносін з ментамі, між зэкамі між сабой пастаўлена на том, што адзін раз ты даў слабіну, адзін раз даў праехацца па тваіх правах, і это будуць рабіць увесь час. То бок сёння табе рыбіну не дадалі, заўтра табе яшчэ штосьці з палажніка не дадалі, паслязаўтра да цябе пачынаюць ставіцца як да звычайнага лаха, кім можна пагрэбаваць. Ты ўжо ніякія свае праблемы, свае пытанні з ментамі не вырашыш, потому што яны паставяць на цябе ярлык слабавольны, его можна кідаць, яму можна піхаць все што угодна, і ён будзе гэта хаваць. Гэта турэмны свет, вельмі іерархічны, адзін раз даў слабіну, і на табе будуць ездзіць увесь час. І таму менавіта Куріла пайшоў на прынцып гэтай рыбіны, не маючы гарантаванага поспеху. Таму што калі блатныя вырашылі гэтую сітуацыю не на нашу карысць, з ім здарылася б бяда. Калі б менты вырашылі на нас закусіцца за то, што мы выпалі на галадоўку без дай нагоды, таксама было б вельмі кепска для ўсёй хаты. Не кажучы ўжо пра тое, што мы сядзелі без вячэры. І вось праходзіць 10 хвілін, далей ідзе раздача, все камеры бяруць сабе ежу, ядуць. Мы сидзім у напрузе, і эта напруза ў гэтай маленькай хаце нарастае. Саня маўчыць. Мы разумеем, што пакуль што ніяк не вырашаецца. Праз некаторы час Піся падыходзіць, хвілін праз 20. Заглядывая в кормушку. Ну что, вы есть будете? Той говорит, рыбу неси. А Пися, так вы что, на голодовке? Голодовку объявляете? Ну, Курила ему парируя, рыбу доноси, которая нам положена. И тогда будем есть. То не говор, ни слова сыходить. Проходить яшчэ 5 хвілін, яшчэ 10. І мы разумеем, што з кожнай хвілінай нашыя шансы атрымаць наш палажняк усё таюць. І все мы разумеем, што чым далей тым робіцца горш, і пакуль што няма ніякіх прызнакаў, што нам прынясуць гэты палажняк і што мы павячэраем. А хто яго ведае, можа ён прыйдзе, той же Піся просто забярэ эту міску, захлопне кармушку, вось і ўсё, і павячэралі. І нас пакінулі в лахах, просто-напросто пазбавілі нас вячэры, фактычна без усялякіх наступстваў. А калі ён зробіць так, што ты зробіш? Пачнеш кіпішаваць, дайце мне вечеру. Ён скажа, мы вам прыносілі вечеру. Пачнеш блатным скардзіцца, ён тебе скажа, так ты сам вінаваты, трэба было разруліць сітуацыю так, каб павячэраць. І все гэта я ўпэўнены праганяў Саня у сябе ў галаве, а напружанне ў нашай хаце все росло, і мы разумелі, што мы ўжо знаходзімся на парозе вялікіх праблемаў. І ў гэты момант да кармушкі звонку падыходзіць баландзёр, забірае гэтую місу, а праз некалькі секунд ставіць на месца
і там 4 паўнавартасныя рыбіны. Мы забіраем, ну і пасля ён дае нам 4 місы бульбы, і мы спакойна сабе вычэраем. Вось тады я зразумеў значэнне прымаўкі «гара з плечаў упала». Таму што сапраўды все вздыхнулі з вялікай палёгкай, таму што мы все пазбеглі сур'ёзных непрыемнасцяў. Камусьці можа падацца, што якія могуць быць непрыемнасці з-за паловы рыбы. Што ты вярзеш, Мікола? Але турэмны свет, ён, на жаль, так і пабудаваны. Ён наскрозь іерархізаваны, і ўсё ў ім якраз і складаецца з такіх вось дробязяў, якія накладаюцца адна на адну і фарміруюць гэтае жыццё, гэтую атмасферу і тваё месца ў гэтым турэмным жыцці. Цяжка патлумачыць, але я спадзяюся, агульнае ўражанне я вам змог скласці. Якую мараль я вынес з гэтай гісторыі? Насамрэч дзве. Першае, я зразумеў, што шмат у якіх супрацьстаяннях, шмат у якіх канфліктах перамагае не той, у каго больш сілы, а той, у каго больш цярпення. І шмат якія супрацьстаянні гэта насамрэч вайна нерваў. У каго мацнейшыя нервы, хто не здаўся, насуперак вось гэтай прыгнятальнай атмасферы стрэса, няпэўнасці і трывогі, той пераможа. І другі момант. Заўсёды лягчэй змагацца, калі ты ведаеш на 100%, што ты правы. Дзякуй за ўвагу, дарагія сябры. І калі ласка, не забудзьце падпісацца на мой канал, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. А вас чакае яшчэ шмат ачмурэнных гісторый. Будзьце побач. Хутка пабачымся.